З надеей на перамогу. Упершыню за 12 гадоў жаночая команда по хоккею на траве «Тэкстыльшчык» Барановіцкага дзяржаўнага універсітэта засталася за рысай прызёраў чэмпіяната краіны. Па некаторых меркаваннях адна з прычын няўдалага выступлення – адсутнасць уласнага поля. У гэтым годзе у Барановічах пачалося ўзвядзенне новага стадыёна. Якім ён будзе, глядзіце ў матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Сёння на будаўнічай пляцоўцы адзін з самых адказных этапаў – кладка штучнага пакрыцця. Гэтым займаюцца спецыялісты з Германии, а вось усе падрыхтоўчыя работы выканалі мясцовыя будаўнікі. Мы основание делали асфальтовое, делала ДСУ-22 у нас на субподряде. Выполнили очень качественно, поэтому когда приехали представители немецкой фирмы принимать основания, были даже немного удивлены качеством выполненных работ. Ну и представители нашей хоккейной команды тоже говорят, что такого поля без луж в республике нету. Сёння ідзе будаўніцтва першай чаргі стадыёна для хакея на траве. Цэнтральным ядром комплекса з'яўляецца двухпавярховы будынак з распранальнямі, трэнерскімі, судзейскімі, а таксама тэхнічнымі памяшканнямі. Прадугледжаная і глядзельная трыбуна на 550 месцаў. На ўзвядзенне гэтага аб'екта плануецца выдаткаваць каля 20 мільярдаў рублёў з рэспубліканскага і абласнога бюджэтаў. З нецярплівасцю чакаюць уводу ў строй стадыёна трэнеры і удзельніцы жаночай каманды па хакеі на траве «Тэкстыльшчык Барду». И будем надеяться, что это первая очередь, и что будет и вторая, которая за забором, там зал еще. Ганна Тумашчык не толькі сама ў хакей гуляе, але і трэніруе пачынаючых хакеістак. Лічыць, што стадыён неабходны для таго, каб у каманды была будучыня. У нас очень много талантливых девочек, и они тоже хотят, они с большим удовольствием ходят на тренировки. У них тоже куча вопросов, когда там, что там, конечно, хотелось бы побыстрее. Молодежи талантливые, ну и для того, чтобы ей развиваться, в принципе, конечно, нужно, база нам. Калі не будзе маразоў, то выпрабаваць новае поле спартсменкі змогуць ужо ў гэтым годзе. А здача першай чаргі стадыёна з штучным пакрыццём для заняткаў хакеем на траве запланавана на чэрвень 2013-го.